Паважаныя пасажыры, аўтобус рухаецца па маршруту нумар 35. Тарусічы, райсельхазтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Садоўніцкае таварыства. Доблесць. Прыпынак. Садоўніцкае таварыства. Доблесць. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Баранавічы. 5. Прыпынак. Баранавічы. 5. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Тарусіцкая. Прыпынак. Вуліца Тарусіцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Васільковая. Прыпынак. Вуліца Васільковая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рабінавая. Прыпынак. Рабінавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дачная. Прыпынак. Дачная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Школа. Прыпынак. Школа. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Ласосна. Прыпынак. Ласосна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Воінская часць. Прыпынак. Воінская часць. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Белагрампрамбанк. Прыпынак. Белагрампрамбанк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Абутковая фабрика «Неоман». Уважаемые пассажиры, пусть ваше настроение станет лучше. Улыбнитесь и прокомпостируйте талон. Ваша совесть – лучший контролер. Прыпынак. Абутковая фабрика «Неоман». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гагарына. Прыпынак. Гагарына. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гарадская больница номер 2. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак. Гарадская больница номер 2. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Гарнавых. Прыпынак. Вуліца Гарнавых. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Плошча Савецкая. Прыпынак. Плошча Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дом сувязі. Прыпынак. Дом сувязі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўтавакзал. Прыпынак. Аўтавакзал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кінотэатр «Усход». Прыпынак. Кінотэатр «Усход». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Лідская. Прыпынак. Вуліца Лідская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вуліца Друцк.
Припинок. Вулиця Друцк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Панямунська. Припинок. Вулиця Панямунська. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Райсільхозтехніка. Концовый припинок. Подрыхтуйте проездные документы для контролю. Выход будет проводиться праз пярэднія дзверы. Припинок. Райсільхозтехніка. Концовый припинок. Подрыхтуйте проездные документы для контролю. Выход будет проводиться праз пярэднія дзверы.